Сярод 9 мільёнаў людзей, якія жылі на тэрыторыі Беларусі ў 1941 годзе, здалёк ад палёў бітваў немцы забілі каля 1 мільёна 600 тысяч асобаў, сярод якіх 700 тысяч ваеннапалонных, 320 тысяч партызанаў, большасць з якіх былі неўзброенымі цывільнымі, і паўмільёна габрэяў, забітых толькі за сваю нацыянальную прыналежнасць. Польшча, Беларусь, Украіна – гэта той пас, дзе паўсталі фабрыкі смерці. Тое, што мы сёння называем Галакост. Які кошт мае генацыд? І ці магчыма сплаціць гэты доўг? Пакараць ката, стаць голасам ахвяры. Гэта праграма «Інтэрмарыум». З вамі Настя Ліна. Запрашаю. Гісторыя народаў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы непарыўна звязаная з габрэямі, з якімі цягам стагоддзяў нашыя продкі дзялілі агульную хаду гісторыі. І з гэтай перспектывы трагедыя габрэйскага народу, што атрымала назву Галакост і пачалася як масавая дыскрымінацыя габрэйскага насельніцтва ў 1933-45 годах, і прывяла да фізічнага вынішчэння 6 мільёнаў чалавек. Гэта таксама трагедыя народаў Інтэрмарыум, Асвенцім, Трэблінка, Сабібар, Майданек, Малы Трасцянец, гета ў Менску, якое мы ведаем цяпер як Мемарыял, Яма, Бабін Яр у Кіеве. Гэтыя і шматлікія іншыя месцы раздзялілі трагічны лёс беларускага, польскага, украінскага, літоўскага ды ўвогуле еўрапейскага габрэйства. Ужо адразу пасля заканчэння Другой сусветнай вайны ўзніклі розныя падыходы да асэнсавання Галакосту. Заходні шлях прадугледжваў публічную дыскусію аб прычынах, хадзе, наступствах, а самае важнае – адказнасці за Галакост. Памяць пра Галакост урэшце зрабілася ідэалагічнай асновай еўрапейскага звязу. Супрацьлегла выглядаў савецкі падыход, дзе тэма Галакосту і трагедыя габрэйскага народу не ўздымалася. Гэта было звязана ў першую чаргу з тым, што ў СССР, дзе загінула амаль 2,5 мільёны толькі габрэяў, увогуле не было прынята гаварыць пра ахвяраў, якімі б масавымі яны не былі. Такі ж погляд быў навязаны і краінам так званага сацыялістычнага блоку – Польшчы, ГДР, Чэхаславакіі ды іншым. Нельга забываць, што ў савецкім, а пасля і расійскім трактаванні панесеных тады ахвяраў габрэі, а зрэшты і беларусы з украінцамі, лічыліся савецкімі грамадзянамі. Таму на большасці савецкіх помнікаў, пастаўленых пасля вайны, было напісана «Мірныя савецкія грамадзяне, ахвяры фашызму». Распад СССР і канец панавання камуністычнай ідэалогіі натуральна прывялі да адмены савецкіх трактовак адносна Другой сусветнай вайны і Галакосту ў прыватнасці. Гэта было не толькі ў нейкім сэнсе актам гістарычнай справядлівасці, але і пэўнай умовай на шляху да пабудовы новых нацыянальных дэмакратыяў. Пачаліся актыўныя даследаванні злачынстваў нацысцкага рэжыму, публічныя дыскусіі, мемарыялізацыя і музеіфікацыя месцаў масавых забойстваў габрэйскага насельніцтва. Беларусь на пачатку 90-х гадоў гэтая хваля таксама закранула, але з прыходам да ўлады Лукашэнкі пачаў адраджацца стары савецкі наратыў пра мірных грамадзянах, што ўпісаўся ў ноу-хау беларускіх уладаў. Праект «Генацыд беларускага народу ў гады Вялікай Айчыннай вайны». І гэта нягледзячы на тое, што на тэрыторыі Беларусі да вайны жыло прыкладна 940 тысяч габрэяў, а падчас вайны было забіта не менш за 800 тысяч чалавек толькі габрэйскай нацыянальнасці. Самы вялікі лагер смерці, створаны нацыстамі на тэрыторыі былога СССР, месціўся на тэрыторыі Беларусі у вёсцы Малы Трасцянец, дзе паводле падлікаў гісторыкаў было забіта да 200 тысяч чалавек. Месцы памяці маюць збольшага фармальны характар, а праявы антысемітызму з боку дзяржавы ці дзяржаўных СМІ носяць тэндэнцыйны характар. З нашымі краінамі-суседзямі сітуацыя выглядае складаней. Нягледзячы на, здавалася б, вялікі аб'ём працы над мінуўшчынаю, тэма Галакосту выклікае бурлівыя дыскусіі, прыводзіць да палітычных і дыпламатычных скандалаў. Гэтак, напрыклад, незадаволенасць Ізраілю выклікаў прыняты ў Польшчы закон, які забараняе ускладваць на палякаў калектыўную віну за Галакост. У 2016 годзе літоўскае грамадства ўскалыхнуў выхад кнігі Руты Ванагайце «Свае», дзе сярод іншага апісваецца ўдзел мясцовага насельніцтва ў Галакосце. У даваеннай Украіне вяліся актыўныя спрэчкі вакол мемарыялізацыі Бабінага Яра.
і таго, хто павінен быць галоўным актарам у гэтым працэсе – дзяржава ці грамадства. Усе гэтыя канфлікты адбываюцца ў сферы публічнай палітыкі, таму яны часта экстрапалююцца на грамадства і могуць трактавацца як афіцыйная гістарычная лінія той ці іншай дзяржавы, што за рэдкім выключэннем не адпавядае рэчаіснасці. У выпадку ж з галакостам толькі навуковыя веды і ўсебаковы дыялог былі б здольныя паспрыяць пераадоленню нашых непаразуменняў, таму што, як паказвае гістарычны досвед, без гэтага няма будучыні. Я хотела бы представить моих гостей. Доктор Міхал Трэмбач, выканальнік абавязкаў дырэктара Габрэйскага гістарычнага інстытуту ў Варшаве. Дзень добры. Dzień dobry. Доктор Крыстаф Дыкман, нямецкі гісторык, выкладчык гістарычнага інстытуту Брэнскага універсітэту. Вераніка Лапуцька, даследніца галакосту ў Беларусі, стыпендыятка 2022 года ў музеі мемарыялу галакосту ў Вашынгтоне. Добрый дзень. Добрый день. А таксама з намі на відэасувязі доктар гістарычных навук, сузаснавальнік і дырэктар Цэнтру вывучэння міжэтнічных стасункаў ва ўсходняй Еўропе Юрый Амір Радченко. І, мабыць, нашу сённяшнюю дыскусію я пачну з такога пытання пра трактоўку галакосту. І, можа, я гэтае пытанне задам вам, спадар Крыстаф. Калі параўноўваць трактоўку галакосту ў Нямецчыне, а таксама у краінах цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, як вы лічыце, сёння ёсць нейкая розніца ў гэтай трактоўцы? На што мы глядзім, калі размаўляем пра галакост? Гэта катастрафічная гісторыя, якая не дае нам спакою з 1944-45 гадоў і аж да сённяшняга дня. Гэтая тэма надыходзіць хвалямі, вяртаючыся зноў і зноў. І мы прызвычаіліся, што гэта частка еўрапейскай гісторыі. Галакост быў нямецкай ініцыятывай. Немцы хацелі забіць усіх еўрапейскіх габрэяў, і ўсё гэта адбывалася на тэрыторыі Еўропы пры супольным удзеле вялікай колькасці ненямецкіх людзей. Зона маёй экспертызы датычыць перш за ўсё Літвы. І на сёння мы ведаем, што зусім няшмат немцаў у Літве кіравала сістэмай і краінай у той час, а ўсё гэта адбывалася дзякуючы супрацы з мясцовымі жыхарамі, якія не паходзілі з Нямецчыны. Але мы не суддзі, мы гісторыкі. Мы проста хочам даведацца, што адбывалася і чаму. І мы ўсё яшчэ ў працэсе. Галакост адбываўся ў пэўных месцах і ў пэўных перыядах часу. 97% габрэяў, якіх забілі ў межах галакосту, памерлі не ў Нямецчыне, а па-за яе межамі. Гэта ў асноўным не былі нямецкія габрэі. 80% былі забітыя на тэрыторыі ўсходняй Еўропы. Таму тут відавочная велічэзная розніца паміж досведам цэнтральнай і заходняй Еўропы і досведам усходняй Еўропы. Бо гісторыя гэтых рэгіёнаў вельмі розная. А як вы знаходзіце агульную мову з даследчыкамі з Літвы? Бо так з вашых словаў вынікае, што пэўная, не ўся, але пэўная адказнасць пераносіцца на насельніцтва, як бы на літоўцаў. Абмеркаванне тэмы супрацы літоўскіх жыхароў з немцамі, а таксама польскіх жыхароў з немцамі ідзе з 1945 года. На гэтае абмеркаванне, вядома, уплываюць пэўныя абставіны. Калі панаваў савецкі рэжым да 91 года, дыскусія была моцна ускладненая, хаця яна ішла не толькі ў негатыўнай, але і ў канструктыўнай форме. З таго часу гэтая тэма развіваецца, і адзіны шлях, каб прасунуцца ў ёй далей, гэта шлях супольнага абмеркавання. Найлепшы варыянт, калі літоўцы і палякі вывучаюць архівы, мы, немцы, вывучаем архівы, а потым сустракаемся разам, каб абмеркаваць вынікі. Прафесор зараз узгадаў, што большасць габрэяў былі вынішчаны па-за Нямецчыны. Так, і, мабыць, асноўная частка, адна з самых вось гэтай фабрыкі смерці, яны існавалі ў Польшчы. Як польскія навукоўцы, нямецкія навукоўцы сёння ці спрабуюць ввогуле знайсці агульную мову даследавання гэтай праблемы?
Wydaje mi się, że dyskusje pomiędzy naukowcami... Мне падаецца, калі гаворка пра гісторыю Галакосту, што дыскусіі паміж навукоўцамі не надта моцна праходзяць па нацыянальных межах. Дыскусіі не праходзяць між рознымі аповедамі навукоўцаў з розных краінаў. Яны ідуць між навукоўцамі ўнутры гэтых краінаў, між польскімі ў Польшчы, нямецкімі ў Нямецчыне, беларускімі ў Беларусі, украінскімі ва Ўкраіне. Тут большае значэнне мае тое, як мы хочам апавядаць пра гісторыю Другой сусветнай вайны. Так, як мы апавядаем у Польшчы, як мы хочам апавядаць гісторыю палякаў у часе Другой сусветнай вайны і як мы хочам апавядаць гісторыю габрэяў у Другой сусветнай вайне. Bardzo trudno. Гэта сітуацыя, калі вельмі цяжка выйсці за межай свайго светапогляду, сваёй нацыянальнай перспектывы, толькі выхад за нацыянальную перспектыву дае магчымасць лепш зразумець і падысці да гэтай тэмы з эмпатыяй. Калі мы будзем глядзець толькі праз нямецкія адміністрацыйныя крыніцы, будзем мець адну перспектыву. Калі захочам зірнуць праз прызму крыніцы тых, хто быў ахвярамі, тады будзем мець цалкам іншае бачанне сітуацыі. Часта ў іхным поглядзе на падзеі, калі яны будуць апавядаць сваю гісторыю, тое, з чым мелі дачыненне, немцы могуць нават адсутнічаць. У выпадку, пра які згадваў мой папярэднік, калі настолькі малая колькасць немцаў дзеяла ў Літве, цяжка было б, каб габрэі бачылі немцаў моцна заангажаванымі ў працэс іхнага забойства. Гэта змяняе іхную перспектыву. Калі будзем казаць пра унутрыпольскую сітуацыю, тое, што выклікае найбольш гарачыя дыскусіі ў нашай краіне, гэта цяжкасць прыняцця польскай грамадскасцю габрэйскай перспектывы, перспектывы ахвяраў. Іхная перспектыва розніцца ад перспектывы палякаў, якія ведаюць гэтай гісторыі са свайго гледзяшча. Палякі глядзяць цалкам з іншай перспектывы, і ім цяжка знайсці сябе ў гэтым усім. Калі мы кажам пра Украіну, калі мы кажам пра краіну, якая з'яўляецца постсавецкай, як і Беларусь, і калі браць савецкую гістарыяграфію, то гэта паказваліся ахвяры савецкага народа. Як ва ўкраіне пачыналася размова пра тое, што гэта былі ахвяры по нацыянальнасці? Дискусії про Шоа, про Голокост, вони могли йти і йшли в діаспорах. Тобто це тих євреїв, які виїхали з кордонів Української РСР, Радянської України після завершення, власне, і німецької окупації, і завершення Шоа на території України, і тих українців, які виїхали. І проблеми цих відносин, вони були якби такі цікаві, бо певні елементи такі комеморацій перших відбувалися і в діаспорах, і були конфлікти, власне, на фоні того, що частина представників цієї діаспори української брала участь у знищенні євреїв, вбивствах євреїв. Це перший момент. Але такі спроби спільного вшанування, наприклад, Бабиного Яру, вони були на фоні там різних подій. Це з одної сторони. Коли ми говоримо, власне, про державність українську з 91-го року, це такий трошки інший аспект. Я спробую пояснити. Це, власне, стосується Литви. Бо якщо Литва, наприклад, мала свій досвід державності, ну, все рівно там з 40-го року по 90-91 рік її не було. І один з таких цікавих моментів – це питання того, що за нестачею героїв в Україні, частково в Литві також, трошки ця ситуація переглядається, комеморація певних політичних груп і певних політичних лідерів, які, наприклад, могли на певних етапах і брати участь у Шоа, і співробітничати з німцями, а потім воювати з цими німцями, наприклад, в 42-му чи 43-му роках, і потім воювати з радянською владою в 44-му, 45-му, 46-х роках, вона якраз і проблематична. Але на рівні родинному, якщо ми говоримо євреїв, пам'ять про Шоа, вона зберігалася. Тобто є робота, наприклад, такого ізраїльського дослідника, як Аркадій Зельцер, і він якраз говорить про те, що велика кількість пам'ятників в 40-ті, 50-ті, 60-ті, 80-ті роки до початку цієї політики експорту, ну, власне, комеморації Шоа,
з Заходу і з Ізраїлю, яке почалося, наприклад, в модерній Україні, вже був свій досвід. Тобто держава, ну скажімо так, не заохочувала цих заходів комеморації Шоа, був дискурс проти, єдиний радянський народ і так далі, і так далі. Але на локальному рівні іноді і в Білорусі, і в Україні радянській, іноді місцевим єврейським представникам вдалося знаходити спільну мову з радянськими чиновниками і встановлювати пам'ятники, там писалося, що це євреї. І так далі. Це перша перспектива. Друга перспектива – це те, що власне політика пам'яті, вона є з історії Шоа, вона є інструменталізована, особливо на фоні російсько-української війни з початку з 14-го ще року, 2014 року, і з повномасштабної війни. І російська путінська пропаганда використовує, це очевидно, певні проріхи, певні помилки в політиці пам'яті і в Україні, і в Литві, і в Польщі для того, щоб атакувати, щоб делегітимізувати державності тої ж України, яка що відбувається буквально вже так. В Україні також до кінця ну якби на такому популярному рівні не інтегровано такий наратив про те, що всі люди, які живуть в Україні, вони є українцями політичними. І євреї, і кримські татари, і українці, і росіяни, і поляки, і так далі, і так далі. Тобто це важливий елемент зрозуміти, що єврейська історія і в Литві, єврейська історія і в Польщі, єврейська історія в Україні – це частина місцевої локальної історії. Євреї є місцевим населенням, які були вбиті і тими людьми, які прийшли, німцями, австрійцями, і тими людьми, місцевими їх християнськими, мусульманськими сусідами. І важливий елемент також розуміти, що ці суспільства, вони були мультикультурні. Що вбивцями в Україні були не тільки німці і етнічні українці, греко-католики і православні, але і поляки, римо-католики, і росіяни, і люди змішаної ідентичності, і кримські татари. І ті ж люди могли і рятувати цих людей, своїх сусідів, і якби стояти поряд, і мати різні стратегії. Вероніка, питання до вас. Беларусь. Мы таксама можем казаць, што ў нашай трактоўцы гістарычна ёсць такое беларусы і габрэі. Ці ўсё ж такі у Беларусі больш глядзіцца і гэта як на гісторыю, што гэта савецкае мінула, вось тады было. А раптам высветлілася, што проста чамусьці перад вайной у нас было вялікая колькасць габрэйскага насельніцтва, асабліва ў гарадах, а потым нейкае маўчанне і нікога няма. Як это у нас выглядае? Я могу сказаць, што я з такой трошкі зайздрасцю слухала сваіх калегаў, паколькі калі параўноўваць узровень ведаў і навукі ўвогуле пра халакосты, пра гісторыю габрэяў Беларусі, то Беларусь, канешне, тут адстае на гэты момант, я думаю, ўжо на некалькі дзесяцігоддзяў. І гэта адбылося у першую чаргу, конечно, падчас савецкага мінулага такая сітуацыя адбылася. Тут у нас ёсць трошачкі перакліканне з тым, што казаў гаспадар Юрый, што зноў-такі гэта быў савецкі падыход. Мы ведаем, што беларусы яны разглядаліся як адзін суцэльны народ, але яшчэ ў 40-50-е гады, і тады менавіта, напрыклад, у 47 годзе пастаў вось монумент Яма, мы бачылі яго на вось гэтым відэарадзе. Былі габрэі, якія перажылі халакост, якія былі партызанамі актыўнымі, і яны дабіліся ад кіраўніцтва Беларускай савецка-сацыялістычнай рэспублікі, што такі манументы, дзе менавіта казалася, што тут былі забітыя габрэі, тут было гета, яны паўставалі. Але потым, як мы ведаем, у 70-е, 80-е гады у Беларусі пачаў панаваць гэты наратыў партызанскай рэспублікі. Стала непрынята казаць пра ахвяраў, і вельмі доўга таксама не прызнаваліся падполлі, якія ў беларускіх гарадах вельмі часта узначальваліся альбо ініцыяваліся акурат габрэямі. Гэта працягвалася як бы да канца савецкага перыяда Беларусі, і ўжо пасля адбыцця незалежнасці Беларусі, на жаль, толькі некалькі год былі такія вельмі актыўныя сувязі наладжаныя і з прадстаўнікамі, скажем, амерыканскай навукі, ізраільскай, былі нейкія абмены ведамі. Атрымалася ў некаторых установах, напрыклад, у музея Халакоста ў Вашынгтоне, атрымаць архівы беларускія, якія менавіта распавядалі пра трагедыю Шоа ў Беларусі, пра лёсы беларусаў-габрэяў. Але з прыходам да ўлады Александра Лукашэнкі, калі пачалася такая несавітызацыя
на розных узроўнях, пачынаючы ад гістарычнай памяці, сканчваючы рытуаламі. Так мы ведаем, што пераносіліся дні незалежнасці на дзень вызвалення Менску ад нацыстаў, а не калі Беларусь набыла незалежнасць ад Савецкага Саюза, як гэта было ў іншых рэспубліках былых Савецкага Саюза. На багатых такіх узроўнях гэта адбывалася, і я асабіста веду багата гісторыкаў. Вось Юра таксама казаў пра Аркадзя Зельцера, які паходзяць з Беларусі, яны вымушаны былі з'ехаць. Той жа Леанід Смілавіцкіх і так далей. Усе яны зараз вывучаюць гісторыю габрэяў і галакосту ў Ізраілі, у ЗША, там, дзе у іх былі магчымасці, там, дзе... Так, гэта чарговая тэма, якая ў Беларусі забаронена. Ведаеце, мы толькі што казалі пра тое, што складанасці вывучэння тэмы галакосту ў Беларусі. З пэўных пунктаў гледжання гэта ідэалагічная складанасць, так? А наколькі цяжка ці лёгка гэтую тэму падымаць у Нямецчыне? Наколькі не замінае такая, скажам, траўма грамадства чуць пра вось тое, што адбылося, ну і, скажам, рукамі ўсё ж такі нацысцкай Нямецчыны? Думаю, уздымаць гэтую тэму паўсюль складана, прычым складанасці гэтыя могуць быць рознага кшталту. Усе еўрапейцы негабрэйскага паходжання таксама адчувалі сябе ахвярамі. У 1940-е гады працэс віктымізацыі быў вельмі распаўсюджаны. Але важна таксама і ўмець узяць на сябе адказнасць. Калі мы паглядзім на Нямецчыну, то спачатку бачым погляд, што вінаваты быў толькі Гітлер. Потым Гітлер і некаторыя набліжаныя да яго асобы. Сёння мы разумеем, і гэта датычыць усёй Еўропы, што учыненне злачынстваў такога маштабу патрабуе ўдзелу грамадства. То бок, гэты працэс прайшоў стадыі ад віктымізацыі, што мы, немцы, першыя ахвяры Гітлера, мы, аўстрыйцы, першыя ахвяры Нямецчыны, да стадыі, калі мы гатовыя прыняць адказнасць. Калі мы гаворым пра віктымізацыю, трэба таксама ўлічваць савецкія, сталінскія злачынствы, складанасць жыцця ў такіх закрытых грамадствах, дзе цябе могуць увесь час падслухоўваць. Гэта стварае ў людзей ўражанне, што менавіта яны ёсць ахвярамі. Такую дыскусію мне часта даводзілася мець у Літве. Я казаў, што літоўцы маюць прызнаць сваю адказнасць за тое, што мы былі заангажаваны ў галакост. А яны адказваюць: так, мы былі пад прыгнётам саветаў. Тады я прашу іх апавесці пра гэта, пра ссылкі ў Сібір, пра тое, як савецкая ўлада забірала бізнес, пра палітычныя рэпрэсіі, пра тое, што збіралі сілай у армію. І калі пра гэта гаварыць адкрыта, то гэта будзе прызнана. Ведаеце, для мяне сапраўды такі пэўны новы досвед як гісторыка, таму што трактуючы, вывучаючы ці проста чытаючы крыніцы па другой сусветнай вайны, мы прызвычаліся ў нашым рэгіёне цэнтральна-ўсходняй Еўропы адчуваць сябе ахвярамі. Калі мы чуем зараз, ну, прынамсі, я пачула, што немцы таксама сябе адчуваюць у пэўным ступені ахвярамі гэтых працэсаў, ну, гэта такая інфармацыя, якая патрабуе пэўнага часу, каб яе перасэнсаваць, яе прыняць у пэўнай, у той ці іншай ступені. Міхал, можа, мне да вас пытанне, наколькі гэта небяспечна, а можа гэта і правільна, будаваць у пэўнай ступені сваю ідэнтычнасць з пазіцыі ахвяры? Калі мы гаворым пра галакост як пра гістарычную падзею, якая мела месца ў нашай гісторыі. Так, якая мела месца ў нашай гісторыі, якая адбывалася на польскіх землях, якая адбывалася ў нашым горадзе, ў нашай вёсцы, недзе побач з намі, на нашых вачах. Дык погляд не габрэяў, якія тут жывуць і якія гэта перажываюць, бачаць, бяруць удзел толькі на гэтую мінуўшчыну і ўспрыманне сябе ў яе кантэксце выключна з пазіцыі ахвяры, з пазіцыі гледача, які перажываў пакуты, які сам перажываў некую траўму з аднаго боку натуральны. Мы спрабуем перадусім падкрэсліць тое, што бліжэйшае нам, што мы перажываем самі, а не тое, што перажываюць іншыя. Тым больш гэтыя іншыя раней таксама былі нейкія чужыя, нейкія далёкія для нас праз іншую культуру, мову, строй, звычаі, святы. Тыя даследаванні, якія праводзяцца апошнімі гадамі ў Польшчы, паказваюць усё ж жахлівую карціну. Галакост, які адбываўся на польскіх землях, які здзяйсняўся ў гарадах і мястэчках, не праводзіўся ў потайкі.
Świadectва tego, Не было так, як што людзі bardzo гінулі і на ніхто не ведаў, очах як яны гінулі. Пра тое, наколькі нежидów яўна для działa się негабрэяў zagłada, праходзіў jak Галакост, mocno сведчыць musiała тое, ona як ich моцна dotyczyć, ён закрануў сведкаў oglądających to, co падзеяў, się dzieje. як моцную Jak пакінуў bardzo у іх musieli być траўму. przez ten fakt Мы ведаем straumatyzowani. таксама, што негабрэі часта Карысталі, бралі ўдзел у гэтых падзеях, ze выкарыстоўвалі skutków tych наступствы wydarzeń, тых przyjmując падзеяў, mienie, займаючы przyjmując, маёмасць, дамы. domy. Гэта можна назваць саўдзелам? Można to nazywać w ten sposób. Можна W гэта określonych называць sytuacjach такім można, w чынам, sytuacjach у takich, вызначаных ktoś выпадках. korzysta У сітуацыі, na калі tym, нехта że został карыстаецца з opuszczony таго, dom, што już дом nie jest пусты, ён ужо współodpowiedzialny нясе za to, że адказнасці kogoś за тое, zamordował. што Natomiast кагосьці jest to, забілі. Хаця doświadczenie немагчыма tego уявіць, uświadomienie як sobie можа tego, жыць że, са свядомасцю таго, że што dokonujesz такое takiego было czynu, здзейснена. żyć Жыць у доме з ведамі і усведамленнем, што ягоныя жыхары, якія там жылі дзень, тыдзень, год раней, былі жорстка забітыя на нашых вачах, цяжка. Цяжка гэта перажываць і ўспрымаць свядома і нармальна функцыянаваць. Тое, што шмат якія палякі глядзяць на найбольш цяжкі перыяд мінуўшчыны Галакост з пазіцыі ахвяры, з пазіцыі асобаў, якія перажывалі нямецкі тэрор. Гэта слушна. Яны перажывалі нямецкі тэрор, аднак спроба выкінуць з памяці ці аспрэчваць факт, што лёс габрэяў, які быў перадвызначаны, быў цалкам іншы, чымся лёс палякаў, гэта памылка. Гэта сітуацыя, калі мы не сягаем праўды, сутнасці. Дакладна, можна казаць, што гэтую публічную дыскусію, якую таксама вядуць гісторыкі, абцяжарвае тэндэнцыя да вельмі вялікіх абагульненняў. Часта пануе погляд на падзеі, якія тут адбываліся, з перспектывы мэты, адлегласці, спрабуючы ўжываць вялікую колькасць паказнікаў, гаворачы пра нацыю, гаворачы пра ўсё насельніцтва гораду, гаворачы пра габрэяў, як супольнасць у цэлым. У гэтым выпадку мы не заўважаем з аднаго боку індывідуальнага вымярэння кожнай трагедыі, але таксама праз гэта менш разумеем. Юрый, у меня да вас такое пытанне, вяртаючыся на тэрыторыю Украіны і вось пра гэты досвед таго, што з аднаго боку насельніцтва магло назіраць за тым, што адбывалася, так вось і гэта пэўным сэнсе таксама саўдзел, а з іншага боку частка насельніцтва магла сапраўды ўдзельнічаць пра тое, што згадваў прафесор Дыкман у Халакосце, генацыдзе. Вось гэта, як гэта даследуецца ва ўкраіне? Перш за все, треба розуміти, що певні категорії людей могли виконувати під час нацистської окупації всі три ролі. Вони могли бути і учасниками вбивств євреїв, вони могли на певному етапі допомагати, і вони могли стояти поряд, просто бути якби споглядачами в цій ситуації. Це не означає, що ці люди могли всі 3-4 роки окупації займати одну ту ж позицію. В цьому є проблематика. І ці люди, я трошки повернуся до коментарів, які були зі сторони власне Крістофа, ну і польського колеги також, про те, що це важливий момент сприйняття того, що дійсно і місцеве християнське, і місцеве мусульманське населення в Європі, в певних країнах, воно також ставало жертвами нацистської окупації. І певно, це змагання жертв, воно присутнє. Тобто, наприклад, є певні політичні групи, наприклад, Організація українських націоналістів під проводом Андрія Мельника, яка під час окупації співробітничала з німцями, з нацистами і брала участь в тому числі в Голокості, в різних підрозділах слугували вони. Питання того, що їх частину також німці репресували. Це питання чому? Власне, бо вони були дуже лояльними, на відміну від бандерівців. Бо бандерівці на певному етапі відійшли від цих моментів. Але вони якраз в контексті Бабиного Яру також, якби їх правонаступники змагаються за цю територію, за територію Бабиного Яру. Це окрема тема. Але саме якщо говорити про... І важливий саме момент, що зрозуміти, що, знову-таки повторюсь, ще один раз скажу цю тезу, про те, що важливо розуміти, що це місцева історія. Це не історія сусідів, це історія своя, це історія наша, власне, всіх людей, які жили тут. І коли ми говоримо якраз в контексті місцевих інших, скажімо так, геноцидних явищ, в ситуації України це депортація в 44-му році кримських татар з України. Ситуацію України тут можна згадати сталінські репресії, Голодомор. І Голодомор, власне, да, і Голодомор. Я просто, коли ми 90-ті роки, колеги мої
я був ще дитиною в ті часи, опитував, наприклад, кримських татар про Шоа в Криму, що відбувалося. Ці свідки, ці люди трошки говорили про це і потім переходили про депортацію і говорили. Тобто це якраз таке відділення своєї трагедії від іншої, це якраз є проблемою. Коли говоримо про голод 32-33 року або голодомор, інша проблема, знову-таки, його етнізація на території України. Бо якраз очевидно, що головною жертвою цих подій стали українські селяни, українці православні, але серед жертв, які були серед жертв голоду, були і, наприклад, ті ж євреї. В єврейських колгоспах, ті євреї, які жили в містах, і поляки, до речі, також, і так далі. І німецьке населення, там була певна допомога зі сторони Німеччини голодуючим німцям, це окрема тематика. Тобто це проблема, я б це назвав такими геноцидними квартирами. Тобто ті люди, які закривають якби в своїй ідентичності і не можуть з неї вийти. Це власне, є проблема. В Польщі, мабуть, це проблема історії власне, Польщі без євреїв, бо в сучасній Польщі євреїв дуже мало. Ця війна російсько-українська це трошки змінила, власне, цю ситуацію. У нас певна частина біженців до Польщі переселилася, здебільшого жінок, і демографія в Польщі єврейська стала краще. Вероніка прогучала про те, що даследаванні яны не мусяць мець за сабой такое палітычнае падложжа, скажем так. То, што зараз адбываецца ў Беларусі, давай прыгадаем, што Генпракуратура Беларусі распачынае такія справы о геноцидзе. І тое, што узгадываў Юрый, што калі глядзець на гісторыю Украіны, то ёсць такія кватэры геноциду. Тут ёсць і галадаморы, і так далей, і сталінскія рэпрэсіі. Тое, што зараз робіцца ў Беларусі, прызнаннем геноцида і вось паляванне на такіх ведзьмаў, так скажем так, і гэтыя справы судовыя супраць людзей, які ўжо не жывуць. Што ўвогуле адбываецца? Як гэта можна ахарактарызаваць? Навошта гэта праводзіцца ў Беларусі? І ці не з'яўляецца гэта пэўным блюзнерствам, выкарыстоўваючы такую тэрміналогію? У 2022 годзе, я думаю, што нашы калегі, можа, нават і не ведаюць пра гэта, у студзені быў прыняты так званы закон аб геноцидзе беларускага народа. Перад гэтым у 2021 годзе было прыняты два законы. Адзін аб забароне экстрэмізму і адзін аб забароне рэабілітацыі нацызму. Тут дзяржава вырашыла зрабіць з гэтага такі яшчэ новы гістарычны нейкі штуршок. 2022 год быў прызнаны таксама годам гістарычнай памяці. Была сабрана спецыяльная рада, якая павінна была разглядаць вось гэтыя так званыя справы пра геноцид беларускага народу. І ў чым тут праблема? Гэта таксама заўважылі ізраільскія журналісты, ізраільскія гісторыкі. Яны ў 2021 годзе пісалі, што трэба на гэта звярнуць увагу, што адбываецца нешта абсалютна ненармальнае. Пад беларускім народам у гэтым законе разумеецца усе абсалютна жыхары Беларусі, якія пражывалі там з 41 па 51 год. То бок яны нават туды ўзялі больш такі шырокі перыяд. І, канешне, там не аддзяляецца ў асобную групу этнасы, якія таксама вельмі пакутавалі. Конечно, мы тут кажам і пра габрэяў, пра халакост, мы кажам таксама пра ромаў, мы кажам пра вось гэты розныя этнічныя групы. Такім чынам размываецца вось гэта мяжа, граніца паміж халакостам і паміж тым, што адбывалася у дачыненні да беларусаў, якіх таксама забівалі, таксама знішчалі, але, канешне, не па этнічнаму прыкмеце, як у выпадку габрэяў і ромаў таксама. І такім чынам гэты закон, ён абсалютна стаўся палітызаваным. Гэта працяг вось гэтай палітыкі Александра Лукашэнкі, якая пачалася ў 95-96 годзе па такой абсалютнай гларыфікацыі вялікай адчыннай вайны, як яна па-ранейшаму называецца ў Беларусі. І немагчымасць размаўляць пра ахвяр, калі у адзіным выпадку, калі толькі гэтыя ахвяры не беларусы. Такім чынам, у нас тут две вялікія праблемы. Па-першае, гістарычныя фармуліроўкі і канструкты, яны абсалютна не адпавядаюць рэчаіснасці, а гісторыкі ведаюць, як гэта важна, каб былі правільныя такторкі, правільныя факты. Тут ідзе маніпуляцыя фактамі. А з іншага боку ідзе інструменталізацыя гістарычнай памяці,
каб ужываць гвалт, ужываць рэпрэсіі супраць тых беларусаў, якія выступаюць супраць рэжыму Лукашэнкі. Я б сказала, што метадалагічна гэта нават у пэўным сэнсе адмаўлення Халакосту. Бо калі мы можам разглядаць ахвяры толькі як бы беларускага народу, гэта перакрэслівае ўсе даследаванні. Так, менавіта. І не толькі даследаванні, гэта перакрэслівае гістарычныя факты. Так, менавіта. І таму, конечно, тут білі Усе званы. бубны ізраільскія гісторыкі, пра гэта пісалі ізраільскія газеты, але, на жаль, гэта далей не пайшло. І я лічу, гэта, конечно, праблема вялікая, таму што там адбываецца ў Беларусі, потым пачалася вайна в Украіне ў гэтым жа там праз пару месяцаў пасля прыняцця гэтага закона. І все, конечно, забыліся, што гэта там ёсць. А гэта вельмі страшна, і гэта вельмі страшна яшчэ і таму, што вельмі часта такія законы, яны адначасова прымаюцца з расійскімі законамі падобнага кшталту. І мы ведаем, што далей такая інструменталізацыя, яна можа пераходзіць і на паўнамаштабную вайну в Украіне. То бок, калі гэта будзе прынята гіпатэтычна ў Расіі, яны могуць далей пачынаць судзіць, напрыклад, такіх людзей в Украіне, якія неяк гэта звязваць. І ўсё гэта зноў-такі падпадае пад вось вялікі канструкт нацызму в Украіне, нацызму в Беларусі. То бок, усе, хто не прымае вось эту парадыгму аўтарытарнага кіравання Расіі альбо Беларусі, яны быццам бы нацызмы. Падмена паняццяў. Так тое, што выкарыстоўвалася вельмі часта ў таталітарных рэжымах і нацысцкай Нямецчыны, і Савецкага Саюза. Вось усё гэта ў нас ёсць. Ведаеце, можа, маё такое апошняе пытанне ці рэфлексія на заканчэнне, таму што, прадстаўляючы сітуацыя, якая зараз склалася ў Беларусі, сітуацыю мы ведаем, якая трывае вайна в Украіне, мы насамрэч сутыкнуліся з тым, што пытанне Халакоста, дакладней пытанне генацыду, гэта не толькі мінулае, гэта не толькі гісторыя, а вось у цэнтральнай усходняй Еўропе гэта становіцца ў пэўным сэнсе рэчаіснасцю. І таму маё пытанне, можа, да ўсіх гасцей: як тлумачыць грамадству, вось пра што мы казалі, што гэтая памяць Халакосту, яна не мусіць выціскацца, не мусіць замазвацца, таму што праз такія крокі ёсць вялікая верагоднасць, што гэта трагедыя можа вярнуцца ў наш сённяшні дзень. Можа, Міхал, з вас пачнем. Ja niestety bym powiedział, że... На жаль, я б сказаў, што веды пра Галакост і падзеі другой сусветнай вайны не засцерагаюць нас ад паўтору гэтай гісторыі, не гарантуюць таго, што гэтая гісторыя больш ніколі не адбудзецца, што не будзе масавых забойстваў, не будзе генацыду. Пасля вайны мы перажывалі гэта шмат разоў у розных месцах. Была свядомасць таго, што здзяйсняецца генацыд, але рэакцыя свету не была ані лепшай, ані горшай, яна не была дастатковай, каб гэты генацыд стрымаць. Думаю, у Польшчы ці на тых землях, дзе ён ажыццяўляўся, не атрымаецца вымазаць Галакосту са свядомасці. Матэрыяльных сведчанняў Галакосту настолькі шмат, што абыякава прайсці побач не ўдасца. Мне падаецца, прынамсі ў Польшчы, свядомасць таго, што тут адбывалася ў час другой сусветнай вайны, немалая. Аднак змяншаецца разуменне таго, што адбывалася. Адзіны спосаб супрацьстаяць гэтаму, змагацца супраць спробы змены погляду, замены наратыву на такі, у якім ахвяры перастануць быць ахвярамі, глыбейшы пошук нюансаў у тым, што адбывалася ў час вайны. Гэта тое, пра што я казаў раней, скіраванне ўвагі на індывідуальныя лёсы, аналіз іх, спробы зразумець сітуацыю габрэяў у часе другой сусветнай вайны, спроба зразумець палякаў у часе другой сусветнай вайны, украінцаў, літоўцаў, беларусаў падчас гэтых падзеяў, ды іхняга індывідуальнага стаўлення да таго, што тады адбывалася, а не стаўленне народаў агулам. Толькі такім чынам мы здолеем лепш адчуць тое, што тады адбылася. Крыстаф, наколькі нямецкае грамадства разумее, што гэта людабойства, гэты генацыд можа вярнуцца? Прычым маем такія прыклады, як Украіна, сённяшняя вайна. Мяркую, што наіўна было б спадзявацца, быццам веды пра мінулае, пра тое, што адбылося, могуць перадухіліць паўторы гэтых падзеяў. Верыць у гэта было і заўсёды будзе наіўна. Да таго ж, трэба адрозніваць гісторыю, навучэнне гісторыі і палітыку. Палітыка – гэта пра ўладу, пра тое, каб яе пашыраць, каб змушаць людзей паводзіць сябе пэўным чынам.
І адзіным сродкам супраць гэтага будзе не эмпатыя ў адносінах да ахвяраў, а контрсіла. Гэта спаборніцтва. Хто мацнейшы, хто мае больш улады. Палітыка – гэта не пра тое, якую версію гісторыі я ведаю, а пра тое, якія варыянты дзеянняў мае мой апанент і што магу зрабіць я. І ў гэты момант мне сорамна за нямецкі ўрад, які дагэтуль не можа вырашыцца, каб абараніць украінцаў ад агрэсіі. Гэта сорам. І гэта прыклад таго, што гісторыя не вучыць. І не таму, што яны не ведаюць пра Галакост. Канкрэтна гэтыя веды тут не патрэбныя, а патрэбнае большае разуменне таго, што такое палітыка. Яшчэ важная рэч. З вывучэння дзеянняў нацыстаў мы ведаем, што яны заўсёды думалі, як адрэагуюць іхныя апаненты. І нацысты вучыліся на сваіх мінулых дзеяннях. Чаму яны былі такія эфектыўныя цягам 12 гадоў? Яны пераглядалі ўласныя памылкі. Мы бачым гэта паводле таго, як распаўсюджваўся Галакост. Яны спрабавалі гэтае, спрабавалі тое, і ў выніку зрабілі інакш. Склалі план, спрабавалі ісці паводле яго, потым адклалі план у бок, зрабілі нешта больш прагматычнае і так ішлі наперад. Усё гэта ў межах нацысцкага светапогляду, глыбока антысеміцкага, але з улікам уласных памылак. Юрый, мне здаецца, што даследчыкі Галакаўста не заўсёды спрабуюць быць галасамі ахвяраў. Ці гэта не наіўны пэўны падыход? Ці не наіўна думаць пра тое, што праблемы ахвяраў могуць пачуць суседзі, можа пачуць свет, маючы такую гістарычную перспектыву? Ну, дивіться, тут питання, власне, ахвяр як жертв, взагалі ця наративізація жертовності, вона, очевидно, може бути продуктивна і негативна. Певно, при створенні будь-якого наративу історичного це важливо певний баланс мати, да, власне, бо це може бути якісь відхилення в якусь сторону. Я просто хочу додати до того, що колеги, що говорили перед цим, про те, що я згоден, що історія нікого нічого не вчить. Очевидно, з моєї точки зору, що все рівно будуть, на жаль, навіть якщо ми там вивчаємо якісь масові вбивства, геноциди і так далі, все рівно воно буде людина така, да? На жаль, все це повторюється, все буде повторюватися. Але один з головних цинізмів якраз цієї війни, яка зараз відбувається, що вона російсько-української, що вона відбувається в ім'я якраз так званої денацифікації. Про те, що буцімто значить, Путін воює з нацистами, при тому вторгуючись і в економіку, і в політику пам'яті, ну і вбиваючи, очевидно, всіх, хто тут живе, бомблячи і церкви, і костьоли, і мечеті, і синагоги, вбиваючи людей всіх, хто такі тут є, в ім'я, власне кажучи, денацифікації і в чомусь навіть комеморації специфічної жертв Другої світової війни. Що якраз тут говорилося про те, що в Білорусі, мені здається, якраз в тематиці реабілітації ідеї єдиного радянського народу йде трошки вперед, ніж Росія, а Росія трошки йде позаду. Але я думаю, що якраз політика пам'яті, яка є в Російській Федерації, яка є в Білорусі, вона стане як в Російській Федерації. І це якраз є якраз цією проблемою. І в будь-якому випадку, якщо ми створюємо певні наративи, намагаємося вести діалог зі своїми там сусідами всередині держави, це як іноді хтось називав це українсько-український діалог. Українсько-український діалог, який так і не був проведений по-людськи. А потім вже ми можемо говорити там про українсько-польський, українсько-єврейсько-ізраїльський, українсько-єврейсько-американський, українсько-єврейсько-німецький, українсько-німецький і так далі. Тобто це якби широке таке поле ідентичності, наративів і підходів, які мають ще проговорення. Але момент такий, що Україна, наприклад, знаходиться в ненормальній ситуації вже 10 років, а останні більше ніж 2 роки в тотально ненормальній ситуації. І якраз в цьому аспекті говорити, ну, це важко, коли є війна, яка забирає життя кожен день людей, про якісь наративи, які були раніше, також важливі і так далі, будь-які. Це такий також виклик певний і для дослідників, і для людей, які там працюють в музеях і так далі. Я хочу падзякаваць маім гасцям.
У таталітарнай дзяржаве чалавек не мае права на жыццё. Адзінае права, якое яму пакідае кат, гэта права на смерць. Адзінае, чым сапраўды займаецца таталітарны рэжым, гэта расчалавечванне сваёй ахвяры. І каб гэтага не дапусціць і стаць у абарону ахвяры, дастаткова проста не маўчаць. Бо злачынства патрабуе цішыні і згоды. Гэта была праграма «Інтэрмарыум». З вамі была Настя і Ліна. Да новых сустрэчаў.